Ну, я сейчас телефон. Я сейчас говорю раз, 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 раз. Раз, раз, раз. Не, у меня по картинке все четко.
Раз, раз. Раз, раз. Добрый день, дорогие зрители! Мы рады приветствовать вас на матче женского чемпионата Республики Беларусь между футбольными клубами Витебска и Динамо БГУ ФК. Прослушайте составы играющих сегодня команд. Команда гостей футбольного клуба Динамо БГУ ФК. Номер 91 Уласевич Екатерина. Номер 5 Валюк Виктория. Номер 6 Гулания Давда Клаудия. Номер 7 Занапер Калет. Номер 15 Новикова Анастасия. Номер 17 Цеховодова Кристина. Номер 18 Николаенко Вита. Номер 20 Казакевич Виктория. Номер 22 Пилипенко Анна. Номер 25 Романолепия Лепоганг Эстер. Номер 99 Линик Анастасия. Запасные игроки. Номер 63 Сивко Елизавета. Номер 3 Цаже Долорес Луиза. Номер 10 Стешко Дарья. Номер 11 Дубин Юлия. Номер 21 Попова Анастасия. Номер 41 Карачук Валерия. Номер 88 Сисе Надежд. Тренер команды Малеев Юрий. Команда футбольного клуба «Витебск». Номер 1 Даурова Ольга. Номер 8 Романчук Каролина. Номер 9 Васильева Наталья. Номер 10 Якушевич Александра. Так. Номер 11 Петрова Я не буду Валерия. повторять ошибок Номер прошлого 17 раза. Кузинова Елена. Я сразу Номер свешу ноги. 18 Калоша Ксения. Номер 19 Качан Елизавета. Я просто в прошлый раз, когда в Витебске работал, тут микрофона не было в принципе. И я на ноге отсидел тайм. Запасные игроки. Номер 2 Скрипкова Елена. Номер 4 Раз, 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 раз. Яна. Номер 6 Широчкина Дарья. Номер 7 Карпова Ксения. Номер 13 Шараева Александра. Номер 14 Логинова Виктория. Номер 15 Кучмарева Евгения. Тренер команды Вертев Сергей. Судейская бригада в следующем составе. Главный судья Головчик Валерий, помощники судьи Марус Антон, Хомченко Никита, резервный судья Ловчиновский Никита, инспектор Семенов Дмитрий.
Вітаем усіх аматараў беларускага жаночага футбола на футбольным манежы горада Віцебск, дзе сёння открываецца 7-й тур жаночай лігі па футболе. Паміж сабой першы матч гэтага тура згуляюць лідар чэмпіяната Дынамо БДУФК і каманда, якая зараз месціцца на 7-м месцы ў чэмпіянаце, футбольны клуб Віцебск. Адзначым, што ў апошніх турах здолела каманда гаспадар здабыць 2 перамогі, здабыць 6 пунктаў у турнірнай табліцы і выйсці з клубу тых каманд, якія яшчэ не мелі пазітыўных рэзультатаў, вынікаў у гэтым сезоне. І такіх каманд у нашым чэмпіянаце застаецца 2. Гэта брэсцкая Дынамо і зборная Гомельскай вобласці, якія пакуль што маюць 0 пунктаў у актыве у гэтым чэмпіянаце. Калі казаць пра гасцей, то Дынамо БДУФК за 6 тураў здолела ўзяць максімум 18 пунктаў. У апошнім туры перамаглі мінскія дзяўчаты у такім галоўным матчы нашага чэмпіяната у так званым Girls Derby футбольны клуб Мінск з лікам 3-0 і адарваліся ад сваіх галоўных канкурэнтак на 3 пункты у турнірнай табліцы. Дарэчы, яшчэ адно цікавае дасягненне заключаецца ў тым, што мінская Дынамо ў гэтым чэмпіянаце за 6 тураў яшчэ не прапускала. І вось прагучаў стартавы свісток галоўнага арбітра і пачынаем мы глядзець нашу гульню. І па-першае звернемся да стартавых складаў каманд. Сергей Вехцеў выставіў свой футбольны клуб Мінск, свой футбольны клуб Віцебск у наступным складзе. Браму сёння абараняе першы нумар Вольга Даурова з Расіі. У полі гуляюць нумар 77 Кацярына Верхалайцева, нумар 22 Настасія Сідарчук, нумар 21 Настасія Ігруша, нумар 18 Ксенія Калоша, нумар 11 Валерія Пятрова, нумар 8 Караліна Романчук, нумар 10 Александрія Кушевич, нумар 19 Лизавета Качан, нумар 17 Алена Бузінова і нумар 9 капітан каманды Наталья Васильева. І вось пасля гэтага кутавога вернемся мы да складу мінскага Дынамо, якое вельмі актыўна пачынае гульню. І вось пасля падачы трапляе мяч у руку футбалістцы мінскай каманды і пераходзіць мяч да футбольнага клуба Віцебск. А пакуль звернемся мы да стартавага склада мінскага Дынамо. Сёння браму гэтай каманды таксама абараняе брамніца з Расіі, з нашага ўсходняга суседа Кацярына Уласевіч. У полі гуляюць нумар 7 Занафех Калет, нумар 25 Эстер Рамалепя, нумар 6 Клаудія Вуланія Дабда, нумар 15 Настасія Новікова, нумар 17 Крыстіна Тиховодова, нумар 22 Ганна Піліпенка, нумар 20 Вікторія Казакевич, нумар 5 Вікторія Валюк, нумар 18 Віта Ніколаєнка і нумар 99 Настасія Ліннік. Ось нічога не атрымалася ў Віцебска з першай спробы атакі. Перайшоў мяч да гасцей і далёкім ад нас флангам Дынамо разгортвае сваю атаку, ідзе падача, але не пайшоў за яй удар па браме, толькі вось другім тэмпам прабівала Вікторія Казакевич, але заблакаваны быў гэты стрэл. І працягвае сваю атаку мінская Дынамо, і бачым мы такі моцны удар па браме ад Эстер Рамалепя. Дастаткова небяспечна прабівала гэтая легіянерка з Паўднёва-Афрыканскай Рэспублікі, але
пайшоў мяч вышэй. Адзначым мы тое, што адсутнічае ў Віцебска яшчэ адна расійская легіянерка, якая была нядаўна падпісаная клубам, Дар'я Ярыкова, нападаючая. Вельмі яна актыўна была у матчы са зборнай Гомельскай вобласці, на якім мы з вами сустракаліся ў апошні раз на жаночым футболе. А у мінскага «Дынама» дастаткова вялікая ратацыя у параўнанні з галоўным дэрбі нашай страны, так скажем так, жаночым класіка. У запасе сёння засталася Надеж Сісе. Атрымалі адпачынак Карына Альховік і Настасья Шлапакова. Атрымала пашкоджанне і аднаўляецца пасля яго брамніца Наталя Мунцяну. І ёсць моманты, якія мы з вами можам адзначыць менавіта пазітыўныя, пра людзей, якія выйшлі з лазарэта, аднавіліся. Гэта Крысціна Ціхаводава, якая вярнулася ў стартавы склад мінскага «Дынама». І другая брамніца Лізавета Сяўко, якая не гуляла на пачатку сезона. Усе гэта 6 матчаў з-за пералому, які яна атрымала ў міжсезонні. І вось зараз Лізавета здолела аднавіцца да канца і патрапіць у заяўку каманды. Але сёння браму абараняе больш вопытная, больш сталая футбалістка Кацярына Уласевіч. Таксама адзначым мы, што адразу пасля падпісання трапіла ў заяўку камерунская легіянерка Луіза Далорес Саджыя. Паўабаронца вось толькі некалькі дзён таму прыйшла ў мінскае «Дынама». Літаральна, здаецца, некалькі трэніровак правяла з камандай і ўжо патрапіла у заяўку каманды на гульню з Віцебскам. І, магчыма, пабачым мы яе у другім тайме. Яшчэ адна новая футбалістка Калет Фехнзана ўжо мае вопыт гульні за мінскае «Дынама». 60 хвілін яна згуляла за каманду. На 44 хвіліны яна выйшла ў другім тайме у матчы з Зоркай, і на апошнія 16 хвілін яна выйшла з Мінскам. І вось адаптуецца гэта таксама камерунская легіянерка да нашага чэмпіянату, да сваёй новай каманды. І вось віншуем мы Калет з тым, што яна упершыню сёння патрапіла ў стартавы склад мінскага «Дынама», нашага чэмпіёна, уладальніка і кубка і суперкубка, такога беларускага лакальнага трэбла. Хутка ўжо чакае мінскае «Дынама» старт і ў лізе чэмпіёнаў. І, як кажуць усе датычныя да нашага беларускага жаночага футбола эксперты, шукае мінскае «Дынама» нападаючую, якая здолее трымаць высокі ўзровень лігі чэмпіёнаў. А пакуль вядуцца гэтыя пошукі, выбачаюся, бачым, мы працягвае Юры Малеяў свой эксперымент з тым, што перарабляе Вікторыю Валюк, наш спецыяліст, наш трэнер нацыянальнай жаночай каманды, менавіта ў нападаючую. Пакуль з пераменным поспехам ідзе гэтае пераўтварэнне, гэта метамарфоза, але мае
час і мае магчымасць Юрый Малеев для таго, каб для мінскага Дынама і для нашай нацыянальнай каманды нападаючую новую зрабіць. Вось дастаткова актыўна першыя хвіліны праводзіць мінскае Дынама, амаль не дае суперніцам нічога стварыць у атацы, нават выйсці за сваю палову поля. І пакуль спрабуе каманда гасцей праз падачу, праз другі паверх свой шанец знайсці. Але у гэтыя 9 хвілін пакуль нічога ў мінскага Дынама не атрымліваецца. Але бачылі мы моманты, бачылі мы цікавыя падыходы. Але пакуль нічога небяспечнага мінскае Дынама не стварыла. Вось спрабаваў Віцебск выйсці ў контратаку, была з мячом Верхалайцева, але добра хтосьці з легіянерак мінскай каманды згуляў адборы і не дазволіў футбалістцы Віцебска выйсці ў атаку. І ляціць наш флагман беларускага футбола у сваю атаку. І сканчваецца яна аўтам на карысць мінскай каманды, які будзе падаваць Вікторыя Казакевіч. Заблокавала зараз футбалістка Віцебска мяч. Балюча ёй. Фіксуюць парушэнне правілаў арбітры і пераходзіць мяч да гаспадарак, якія гуляюць у сініх цішотках. А мінскае Дынама сёння гуляе у белай форме. Недакладны вынос мяча. Пераходзіць ён да мінскага Дынама. Хуценька уводзіць Казакевіч мяч з аўта. Аддае на Новікаву, тая на фланг. Зана наперад. Добрая якасная падача, але выносіцца яна. Бузінова. І не здолеў Віцебск у сваю контратаку выйсці, згубіўшы мяч, які пайшоў па-за межы поля. Казакевіч пас у фланг, але недакладна, не зразумела, як Крысціна Ціхаводава. Не ў той пазіцыі знаходзілася футбалістка, каб прыняць гэты мяч, і пераходзіць ён да каманды гаспадара. Другі аут запар на карысць Віцебска. Каманды навічка ў нашым першынстве, але багатыя у Віцебску футбольныя традыцыі. І зараз я кажу, конечно ж, не пра мужчынскі футбольны клуб Віцебск, не пра мужчынскі Лакаматыў. Я кажу пра жаночы футбольны клуб Дзвіна, універсітэт Дзвіна, універсітэт 95, ці проста універсітэт, які неаднаразова станавіўся чэмпіёнам Беларусі, браў кубкі, гуляў у еўракубках. Але ў 2015 годзе скончылася славутая гісторыя Віцебскага універсітэта, бо змяніўся за сезон да гэтага у Віцебскім дзяржаўным універсітэце рэктар. Новы кіраўнік універсітэта вырашыў направіць грошы на іншыя праекты, скараціў фінансаванне футбольнай каманды. І вось знік Віцебскі універсітэт і горад Віцебск з мапы жаночага футбола Беларусі на далёкія 6 гадоў. І вось перад сезонам 2024-25
2021 года з'явілася інфармацыя, што будзе адноўлены жаночы футбол у Віцебску на базе футбольнага клуба Віцебск, што і адбылося. І гэтую каманду можна назваць такім вось цікавым сплавам маладосці і вопыта, бо тая Шалена Бузінова, 17 нумар Віцебска, і яго лідар калісьці ў 2010 годзе, 11 год таму, дэбютавала за Віцебскі універсітэт у прафесійным футболе і ўжо пасля яго сышла ў Бабруйчанку, дзе правяла галоўныя годы сваёй кар'еры і зараз вярнулася дадому дапамагаць сваім вопытам футбольнаму клубу Віцебск праходзіць свой шлях у чэмпіянаце Беларусі. Вось зноў жа бачылі мы атаку мінскага «Дынама». Казакевич аддае ў цэнтр. Валодае мячом мінскае «Дынама» і спрабуе разгарнуць атаку. Дабда. Пас у фланг. На Тиховодову. Тая наперад, у цэнтр. Спрабавала Піліпенка там нешта прыдумаць разам з Ліднік, але не атрымалася. Гэта цікавае такое тэхнічнае дзеянне. І сыходзіць мяч па-за межы поля ад футбалісткі Віцебска. Вось хутенька яго ўвяла Крысціна Тиховодова. Аддала пас на Новікаву, тая на Клаўдзію Вуланю Дабда. Тая ў фланг. На Калета Нзана. Дабда, Новікава. Казакевич, Тиховодова. Недакладная перадача, і Казакевич спрабуе перахапіць мяч, але сыходзіць ён у аут ад Віцебска, ад Мінска. Ад мінскага «Дынама» ўсё ж такі. Замест яе з'явілася Юлія Дубень. Вельмі многа крытыкі атрымлівала Тиховодова ад Юрыя Малеева. І ўжо на 32-й хвіліне, літаральна за хвіліну да нашага вяртання ў эфір, вырашыў галоўны трэнер мінскага «Дынама» зняць яе з гульні. Не падабалася яму тое, што рабіла Тиховодова ў атацы, то, як яна адкрывалася пад цэнтральнага абаронцу. І паглядзім мы, што прадэманструе Юлія Дубень. І вось забівае яна гол, але фіксуе суддзя становішча па-за гульнёй. І вось ідзе у нас 36-я хвіліна. 34-я хвіліна, выбачаюся. 0-0 лік на табло Віцебскага футбольнага манежа. І падаецца не тое гэта становішча, за якім прыязджаў наш гегемон. І не падабаецца Юрыю Малееву ў першую чаргу гульня сваёй каманды. А Віцебск пакуль вельмі добра дзейнічае менавіта ў нейтралізацыі атакуючых парываў мінскага «Дынама». І далучуся я да калег-экспертаў, якія вельмі многа добрых словаў кажуць Сергею Вехцеву за яго працу ў футбольным клубе Віцебск. І бачым мы, што даюць напрацоўкі трэнера свае плады. І ўжо 35 хвілін стрымлівае Віцебск сапраўды флагман нашага футбола і не дае мінскаму «Дынама» забіць свой мяч. Валюк, пас на Дубень. Тая падае ў штрафную, але ніхто не адклікаецца на гэту падачу.
Спрабуе вывести Витебскую контратаку наперадзе Верхалайцева. Яна сустракаецца з мячом, але адбірае яго футболистка мінскага Дынама. Калі не памыляюсь, Нзана гэта была. Уже на супрацьлеглым фланзе мяч. Казакевич. Пас наперад. У цэнтры мяч ходзіць каля штрафной Витебска. І прабівае з-па-за межаў штрафной Рамалепе, але нічога не атрымліваецца з гэтага стрэла. І знову атака мінскага Дынама пасля недакладнага вынаса Ольгі Дауравай. Зноў спрабуюць мінчанкі адшукаць сваё шчасце праз падачу. І вось далёкі стрэл і забірае мяч у рукі Даурава. Падаецца, з выхадам Юліі Дубень больш актыўна загулялі дынамаўскія дзяўчаты ў атацы. Больш складана стала футбольнаму клубу Витебск адбівацца. Але адзначым, што у той момант пакуль не было ў нас магчымасці весці гэтую трансляцыю. Былі небяспечныя моманты і ў Витебска, і вось мінская Дынама ўсё ж такі на 37-й хвіліне свой гол забівае. Вельмі якасная, вельмі тэхнічная камбінацыя. Прайшлі яны нават Ольгу Даураву ў гэтай атацы. Выйшаў мяч на пустую браму. І ўжо нічога не перашкаджала мінскім. І ў Витебска, і вось мінская Дынама ўсё ж такі на 37-й хвіліне свой Витебск. 0-1, 38-я хвіліна. І адзначаецца сваім мячом Вікторія Казакевич. Як кажа нам віцебскі дыктар. І вось тая актыўнасць, якая прыйшла ў атаку мінскага Дынама з выхадам Юліі Дубень, пачынае прыносіць свае вынікі. І вось зноў небяспечны момант быў у мінскай каманды, але не трапіла Рамалепе па мячы галавой. І не здолела пераправіць яго у браму футбольнага клуба Витебск. І вось бачылі мы фол з боку мінскага Дынама, прыкладна ў цэнтры поля. І будзе Витебск падаваць стандарт. 8 футбалістак віцебскай каманды на палове поля мінскага Дынама. Толькі Романчук, Якушевич і Ольга Даурава заставаліся на сваёй палове. І вось ужо адказны фол з боку. Усё ж зноў жа з боку мінскага Дынама, але паваліліся абедзве дзяўчыны і падавалася на далёкім фланзе, што фаліла футбалістка Витебска. І аут на карысць мінскага Дынама. Нзана хутка падае на Рамалепе, тая на Новікаву. Чуем мы падказкі ад Юліі Дубень, каб хутчэй пераводзілі мяч у атаку. Але нічога не выйшла ў мінскага Дынама з гэтай атакі. І зараз Ольга Даурава укінула мяч у гульню на бліжэйшую абаронцу і спрабуе Витебск разгарнуць сваю контратаку. І вельмі якасна згуляла ў абароне Настасья Новікава і не дазволіла Кацярыне Верхалайцевай
збегчы кудысьці на рандеву з сваёй цёзкай Кацярынай Уласевіч. Романчук падае наперад на Бузінову. Вядзе барацьбу Алена Бузінова з абаронцамі мінскага «Дынама» і зарабляе першы кутавы для сваёй каманды на 41-й хвіліне. І чуем мы такія грамагласныя падказкі ад Юрыя Малеева да сваёй групы атакі, каб вышэй падняліся дзяўчаты і рыхтаваліся бегчы ўжо у контрвыпад. Падаецца, праз кароткі пас будзе свой кутавы пачынаць Віцебск. Падышла да мяча Васильева, але падача ідзе на далёкую стойку. Выносіцца мяч абаронцамі мінскага «Дынама». І даходзіць ён да Вікторыі Валюк. Ідзе наперад. І вось у атацы ўжо мінскае «Дынама». Валюк, перадача, удар, і Вольга Даурова забірае мяч у рукі. Свой 37-й мяч забіла мінскае «Дынама» ў гэтым чэмпіянаце. Падаецца, не вельмі многа для каманды флагмана, для каманды гегемона. Мінскае «Дынама» забівае. Узгадаем матч з магілёўскім «Дняпром», у якім мінчанкі перамаглі толькі з лікам 2-0. Але, як я ўжо адзначаў, яшчэ ніводнага разу не здолелі суперніцы забіць мяч у браму і Кацярыну Уласевіч, і Наталі Мунтяну, і абедзве брамніцы мінскага «Дынама» пакуль захоўваюць 0 у графе прапушчаныя галы. Вось зараз у нас невялічкая паўза. Дае свісток галоўны рэферы, каб вярнуўся мяч на палову поля Віцебска. Трэба паўтарыць гэты стандарт. І ў апошнім моманце адзначым мы вельмі тэхнічную гульню Эстер Рамалепя, якая з выхадам Юліі Дубень перайшла на бліжэйшы да нас фланг. На далёкі пайшла, як падаецца, Вікторыя Казакевіч. З выхадам маладой нападаючай Дубень зрабіў перабудовы Юрый Малеев у атацы сваёй каманды. І, як мы бачым, ужо гэтыя перастановы далі вынік. І вынік менавіта у выглядзе забітага гола. Бо лік 0-0 пасля першага тайма быў вельмі цяжкім іспытам для каманды гасцей, бо, падаецца, у гэтым сезоне, а можа і ў апошнім сезоне, не было такога становішча у мінскага «Дынама». Узгадваецца толькі кубкавы фінал апошняга сезона з Мінскам і суперкубкавы фінал сезона ўжо гэтага. Але дабаўлялі мінскія футбалісткі у якасці ў другім тайме і гэтыя матчы выйгравалі. Вось зноў атака мінскага «Дынама». Не даходзіць мяч да Валюк, але сустракаецца з ім Эстер Рамалепя, ідзе падача і сканчваецца атака фолам супраць Вольгі Дауровай. І пакуль з такіх вось цяжкіх матчаў
З кантэкста першага тайма адзначым мы матч з зоркай БДУ, калі прыкладна ў той жа час адзначылася Настасья Ліннік. І вось сканчваецца у нас першы тайм, нічога не дадае галоўны арбітр. Адпачнуць дзяўчаты 15 хвілін, адпачнем і мы і сустрэнемся у другім тайме на полі футбольнага манежа у горадзе Віцебск. И опять ты скажешь, что я не фартовый.
Вяртаемся мы на Витебскі футбольны манеж, дзе ў матчы 7-го тура жаночай вышэйшай лігі паміж сабой гуляюць футбольны клуб Мінск Витебск і футбольны клуб Дынамо БДУ-ФК з Мінска. І ўсё падрыхтавана ў нас для таго, каб галоўны суддзя матча даў свой свісток да пачатку другой паловы сустрэчы. Пасля першага тайма на табло быў зафіксаваны лік 0-1 на карысць гасцей. І паглядзім мы, што менавіта Дынамо прапануе ў атацы у другім тайме. На 37-й хвіліне адзначылася у нас Вікторыя Казакевіч сваім голам. І вось пад нашыя словы сустракалася Вікторыя з мячом, але недакладную перадачу яна зрабіла. І, падаецца, пакуль акрамя замены Крысціны Ціхаводавай ніводнай замены не правялі трэнерскія штабы Вітебска і Мінска Дынамо БДУ-ФК. І таму звернемся мы да стартавых складаў каманд. Футбольны клуб Вітебск, галоўны трэнер Сергей Вехцеў. І не зрабіў ён ніводнай замены ў перапынку. Браму працягвае абараняць першы нумар Вольга Даурова. У полі нумар 77 Кацярына Верхалайцава, нумар 22 Настасья Сідарчук, нумар 21 Настасья Ігруша, нумар 18 Ксенія Калоша, нумар 11 Валерія Пятрова, нумар 8 Караліна Романшук, нумар 10 Александра Якушевич, нумар 19 Лизавета Качан, нумар 17 Алена Бузинова і нумар 9 Наталья Васильева. Одну замену у першым тайме зрабіў Юры Малеев. Памяняў ён Крысціну Ціхаводаву на Юлію Дубень. І таму склад мінскага Дынамо выглядае наступным чынам. Брамніца нумар 91 Кацярына Уласевіч у полі. Все ж таки паспрабуем пайсці па пазіцыях. 25 нумар Эстер Рамалепя, 6 нумар Клаудія Вуланя Дабда, нумар 15 Настасья Новикова, номер 22 Ганна Пилипенко, номер 20 Виктория Казакевич, номер 18 Вита Николаенко, номер 99 Настасья Линник, номер 7 Калет Фех Нзана. І наперадзе нумар 11 Юлія Дубень і нумар 5 Вікторія Валюк. Галоўны трэнер Юрий Иванович Малеев. Дастаткова актыўна гуляла мінскае Дынамо ў першым тайме, але амаль не бачылі мы атак каманды гаспадароў. Зноў жа зараз бачым контратаку, але выйграе Клаудія Вуланя Дабда. Гэты легкаатлетычны забег. Вось у нас перапас паміж усімі трыма мінскімі легіянеркамі з Афрыкі. Паўдзельнічалі ў гэтым перапасе і Клаудія Вуланя Дабда, пра якую я казаў, і Эстер Рамалепя, і Калет Нзана. І вось дайшоў мяч да цэнтру штрафной Вітебска, дзе Алена Бузинова дапамагла сваёй камандзе ў абароне. І вось пераходзіць Вітебск у контратаку. Зноў жа закід на Верхалайцаву. З такіх вось 3-4 атак Вітебска ў першым тайме як мінімум 2 мы пабачылі менавіта праз закід на Кацярыну Верхалайцаву. І самы небяспечны момант у гульні
мы побачили менавіта з гэтага закіду, але здолела Кацярына Уласевіч выйсці далёка ад брамы, мяч перахапіць і не дазволіць Верхалайцавай выйсці 1 на 1. І вось гэты момант быў створаны тады, калі было дрэнна нашай трансляцыі, і вы, паважаныя гледачы, гэты момант не пабачылі і можаце толькі з маіх словаў успрымаць тое, што тады адбывалася на поле. Вярнуліся мы літаральна праз 10 хвілін у трансляцыю ў першым тайме. Паспелі пабачыць з вами гол мінскага «Дынама». І зараз вельмі мы спадзяемся на тое, што у другім тайме не будзе ў нас такіх вось тэхнічных праблем з нашым эфірам, і зможаце вы, паважаныя гледачы, пабачыць усе небяспечныя моманты нашай гульні. Другі тайм. Кутавы ад мінскага «Дынама» мы зараз пабачылі, памянялі мінчанкі тактыку на кутавых. У першым тайме бачылі мы ў асноўным падачы на бліжэйшую стойку, якія не вельмі дакладна працавалі. І зараз была спроба разгуляць гэты кутавы нізам, якая ўсё ж такі таксама не скончылася нічым дакладным. Ліннік наперад на Валюк, тая пераводзіць у фланг. Там, здавалася, не паспее да мяча Юлія Дубень, але рыкашэт, і прыходзіць да мяч. Зана, падача. І не даюць абаронцы Віцебска мінчанкам дакладна прабіць. Ліннік з мячом, але губляе яго, і адбіваюцца віцяблянкі пасля гэтай атакі. Нікалаенка на Дубень. Так, гуляе на Казакевіч. Вяртаецца мяч да Юліі Дубень. Перахоп ад футбалістак Віцебска. І фол у атацы фіксуе бакавы рэферы, і пагаджаецца з ім рэфер галоўны, і будзе Віцебск падаваць штрафны, але нічога не атрымалася з гэтага стандартнага становішча. Перахапілі мяч мінчанкі, Рамалепе. Адкрываецца па флангу спераду Нзана, але ідзе падача. Сустракаецца з мячом Дубень. Усё я хачу, як дыктар віцебскага манежа, яе назваць Юлій Дубень, але дакладная форма з націскам менавіта на літару У і на першы склад. І вось штрафны на самай мяжы штрафной пляцоўкі, літаральна праз міліметр даў бы суддзя пенальці на карысць мінскага «Дынама», але ўсё ж такі іншае стандартнае становішча. Будуецца такі вялікі віцебскі мур перад брамай Вольгі Дауравай. Сама брамніца сыходзіць закрываць далёкі кут. І бачым мы каля мяча кагосьці з легіянерак, але не магу я дакладна зараз зразумець, хто гэта. Стрэл па браме і забірае мяч у рукі. Вольга Даурава спрабавала Зана прабіць на дакладнасць больш, чым на моц. Атрымаўся удар у створ, але не вельмі ён выйшаў якасным, і змагла з ім справіцца Вольга Даурава. Дарэчы,
вельмі маладая футбалістка, якая ўжо мае за плячыма вялікі вопыт гульні ў розных камандах Краснодарскага края, у зборнай Краснодарскага края на першынстве России. І ўжо ў 15 год дэбютавала Вольга у дарослым першынстве свайго рэгіёна. Была яна самай маладой дэбютанткай сваёй спартыўнай школы. І вось першы легіянерскі вопыт вывучае Вольга Даурова менавіта ў Беларусі, у футбольным клубе Віцебск, які зараз мы бачым спрабуе выйсці ў контратаку зноў жа праз Верхалайцеву. Але фол на карысць мінскага Дынамо спыняе ўсе гэтыя спробы, і пабачым мы яшчэ адну атаку ад галоўнага зараз клуба нашага футбола і лідера нашага чэмпіяната. І рыхтуе Юрый Малеев другую замену ў гэтым матчы. Бачым мы па табло і вось хацеў сказаць пра замену, але зноў жа спроба мінскага Дынамо забіць мяч, але перапыняецца на фолам і прызначаецца ўсё ж такі пенальці на карысць мінскай каманды, хаця ішоў мяч у створ брамы, але прымае вось такое рашэнне галоўны арбітр. Такі вось цяжкі для арбітра момант. Але ўсё ж такі пакінем мы рашэнне на карысць суддзі, бо гэта яго прафесійны абавязак, а наш прафесійны абавязак з вами глядзець гэты матч і той пенальці, які будзе прабіваць Юлія Дубень, і робіць яна лік 2-0 на карысць мінскага Дынамо. Гэты матч і той пенальці, які будзе прабіваць Юлія Дубень, і робіць яна лік 2-0. Робіць лік 2-0, і вось рыхтуецца замена ў мінскага Дынамо, сыходзіць Вікторыя Валюк і Дар'я Сцяжко з'явіцца на полі. І пры ліку 2-0 глядзець гэтую гульню нават для нейтральнага гледача ўжо весялей, калі параўноўваць з тым лікам 0-0, які трымаўся амаль увесь першы тайм. І зноў атацы мінскае Дынамо, у цэнтры поля мяч. Мікалайенка аддае на Зана. Тая наперад на Рамалепе. Рамалепе праз такі вось фінт сыходзіць ад Пятровай. Новікова аддае ў фланг. Цягнецца мяч наперад па далёкім ад нас фланзе. Разгортвае атаку мінскае Дынамо, і ўсё ж такі не паспявае нападаючы да мяча, сыходзіць ён па-за межы поля. І недакладнасць ад абаронцаў Віцебска прыводзіць да таго, што перахапляе мяч мінскае Дынамо каля межы штрафной, спрабуе зноў жа стварыць небяспеку, але не праходзіць гэты прастрэл. І Клаўдзія Валанія-Дабда вымушаная гуляць на Кацярыну Ласевіч, якая хуценька пасам распачынае атаку сваёй каманды.
Вось ужо ставяць мяч футбалісткі Віцебска для таго, каб увесці яго ад сваёй брамы, уводзіць будзе хтосьці з абаронцаў, і прыкладна хвіліна сышла падчас таго, як рыхтаваліся футбалісткі з поўначы Беларусі да гэтага стандарта, але прыйшоў мяч спачатку да Клаўдзіі Вулані Дабда, та дала на Новікаву, вярнуўся мяч да афрыканскай легіянеркі мінскага Дынамо, Рамалепія наперад на Анзана. Тая падае на бліжэйшую стойку і ад брамы будзе уводзіць мяч Ольга Даурова, і рыхтуецца ў нас яшчэ адна замена у складзе футбольнага клуба Витебск. Футбольного клуба Витебск. Вместо игрока под номером 11 Петровой Валерий в игру вступил игрок под номером 20 Петрова Елена. І замест Валерыі Пятровай у гульню ўвайшла Алена Скрабкова, другі нумар. Па апазіцыі гэта паўабаронца, ёй 18 год, грамадзянка Расіі, і першы свой матч Алена праводзіць за футбольны клуб Витебск. Віншуем з дэбютам. І паглядзім, што можа Алена Скрабкова прапанаваць нам у гэтай гульні. Вельмі цяжка было Валерыі Пятровай, бо супрацьстаяла яна Калет Нзана і Эстер Рамалепія, афрыканскім легіянеркам мінскага Дынамо, вельмі тэхнічным, якія часта праз фінты, праз іншыя тэхнічныя дзеянні сыходзілі ад Пятровай, і не абяцаюць яны лёгкага жыцця і для Скрабковай. Выносіцца мяч у Віцебскам, але праз фол. Нзана хутка пачынае гульню з гэтага стандарта, але прымушае галоўны суддзя вярнуць мяч сваім свістком на тую ж кропку. І перагуляць гэты момант, разгортвае сваю атаку мінская Дынамо. Вельмі небяспечна было зараз. Пераляцеў мяч в Ольгу Даурову, і не здолела Эстер Рамалепія патрапіць у створ. Ужо пусты кут брамы футбольного клуба Витебск. І ўжо дзяўчаты ў сінім будуць уводзіць мяч пасля фола. І трымае пакуль Віцебск мяч, але высока сустракаюць футбалісткі мінскага Дынамо сваіх візаві. Перахоп. Разгортваецца атака праз цэнтр. Казакевіч аддае на Рамалепія. І адбіваюцца віцебскія футбалісткі, але зарабляе мінскае Дынамо аут на сваю карысць. Дакладна не аут, а кутавы. Кутавы ўсё ж такі. Праз кароткі пас разгулялі мінчанкі гэты кутавы. Пайшла падача, адбіўся Віцебск, але другім тэмпам разгортваецца атака мінскага Дынамо. Ліннік. Падача. Такая вельмі мяккая. Хутчэй на нагу, чым на галаву, але выносіцца гэты мяч Віцебскам.
І знову вимушені мінські футболістки свою атаку розгортувати. Ромалепія, але не зустрілася з м'ячом, не змогла його опрацювати. І знову винос від Вітебська. Уже, сапраўды, на адбой пачалі віцеблянкі гуляць. У гэтыя 5-7 хвілін, якія мы назіраем атаку за атакай мінскага «Дынамо». І пакуль нічога не застаецца Вітебску, як проста адбівацца ад гэтай белай хвалі ў атацы. І вось зараз Вітебск хутка з гэтага становішча разгортвае сваю контратаку, але не праходзіць гэты далёкі закід ад, падаецца, Васильевай. І чуем мы ад Сергея Вехцева зараз прэтэнзію да Ксении Калошы, якая не адкрылася у тым месцы, дзе павінна была знаходзіцца. І Сергей Вехцев там і крыкам, і жестикуляцыяй паказвае футбалістцы, дзе яна павінна была апынуцца, каб гэтая контратака была больш якаснай. Вось бяжыць у сваю атаку мінскае «Дынамо». Зана. Пас у цэнтр, але перахапляецца ён футбалісткамі Вітебска. Добра гуляе зараз у адборы Ромалепія. Вяртае мяч дынамаўцам. Новікова у фланг. Піліпенка наперад. Цяжко сустрэлася з мячом, але якасна дабралі яго абаронцы Вітебска, і мяч у аут змаглі вынесці. І зноў атака мінскага «Дынамо», падача ў штрафную, але вельмі моцна падавала Клаўдія Вулане-Дабда і не... Замена в составе футбольного клуба Витебск. Вместо игрока под номером 18 Калоши Ксении в игру вступил игрок под номером 4 Олещенко Яна. І не здолела футбалістка мінскага «Дынамо», што знаходзілася ў атацы. Падавалася, гэта была Дар'я Сцяжко. З мячом сустрэцца. І вось Ксенію Калошу зняў з гульні Сергей Вехцев. Выйшла Яна Олещенко, і пад гэтай размову пра замену 3-0 на карысць мінскага «Дынамо» робіцца лік. І Дар'я Сцяжко, якая выйшла на замену, зняў з гульні Сергей Вехцев. Выйшла Яна Олещенко, і пад гэтай размову пра замену 3-0 на мяч у вароты Вольгі Дауровай. Ось узнікла у наших глядачоў у нашай трансляцыі пытання да сітуацыі з легіянеркамі з чорнага кантынента у мінскім «Дынамо». І вось пасля гэтага штрафнога і жоўтай карткі для Клаўдіі Вулане-Дабда мы з вами пра гэту сітуацыю пагаворым. І вельмі балюча Кацярыне Верхалайцавай, якая бегла у контратаку і даволі жорстка сустрэла яе Клаўдія Вулане-Дабда. Замена в составе футбольного клуба «Динамо» БГУ ФК. Вместо игрока под номером 20 Закевич Викторию в игру вступил игрок под номером 21 Попова Анастасия.
І виходить у нас на поле Настасья Попова замість Вікторії Казакевич. Дастаткова якісний матч від Казакевич ми сьогодні побачили. Забила яна перший гол Мінська Динамо у гэтым супрацьстаянні. І на 71-й хвилині сыходзіць Казакевич адпачываць. Вось зараз вельмі небяспечна было для Кацярыны Уласевіч. Здолела яна сейвам перавесці мяч у перакладзіну. Пасля гэтага штрафнога пайшоў мяч у поле і падстрахавалі абаронцы, не далі віцебскім футбалісткам гэты мяч дабіць і вынеслі яго на кутавы. Ідзе падача, і Кацярына Уласевіч вельмі громкім крыкам «Я» адзначыла тое, што менавіта яна будзе выходзіць на мяч, забрала яго ў рукі. І вось толькі зараз чуем мы пацверджанне нашых словаў пра трэці гол, што забіла яго Дар'я Сцяжко. Зана, пас у цэнтр, тут Рамалепе. Спрабавала яна аддаць на Піліпенка. І вось уздымем мы тэму легіянерак мінскага Дынама. Пытаюцца пра Рамалепе, пра Зана. Калет Зана гэта новая футбалістка, якая толькі 2 матчы правяла у мінскім Дынама. А чаму блытаюцца Эстер Рамалепе і Родом Улаўдзі? Таму што яны абедзве прадстаўляюць Паўднёва-Афрыканскую рэспубліку, і менавіта Родом Улаўдзі сышла з мінскага Дынама, а Эстер Рамалепе сваю кар'еру у гэтым клубе працягвае. Вось такая у нас ситуация з легіянеркамі у мінскага Дынама. І як я адзначаў у першым тайме, шукае клуб нападаючу пад Лігу чэмпіёнаў. Хадзілі чуткі, што прымае удзел у гэтых пошуках вядомы беларускі агент Яўген Гайдук, пра што, напрыклад, пісаў наш журналіст і вядомы эксперт па жаночым футболе Дмітрый Сіняк. І ведаем мы якісную працу Яўгена Гайдука у афрыканскім рэгіёне па мужчынскім футболе, бо звязвалі гэтага агента з паспяховымі трансферамі. Напрыклад, сышоўшых ужо з нашага чэмпіяната Момо Янсане і Готфрэ Стэфана Бітка. І вось пад нашай размовы спрабавала Алена Бузінова закінуць мяч наперад, даць Віцебску магчымасць выйсці ў контратаку. І праз рыкашэт ад мінскай футбалісткі сыходзіць ён у аут. І будзе працягваць гульню Віцебск пасля гэтага стандартнага становішча. Сідарчук. Прастрэл ідзе, але вельмі недакладны. І зноў жа бачым мы педантычнасць галоўнага рэферы. Зноў жа просіць ён футбалістак перагуляць момант. І ў атацы мінская Дынама. Рамалепе. Пас у цэнтр на Сцяжко. Тая пяткай спрабавала працягнуць гэты пас. І вось атрымлівае ад Алены Бузіновай Клаўдзія Вуланя Дабда, але ўсё было ў межах правіл. І выклікае суддзя, галоўны арбітр нашага матча, медштаб мінскага Дынама для таго, каб дапамаглі легіянерцы
свайго клуба дактары мінскага Дынамо. А пакуль ёсць у нас пауза ў гульні, могуць дзяўчаты папіць вады, адпачнуць. Даволі цёпла ў нас у манежы, а калі 76 хвілін адбегаеш, то і вельмі горача. У гэтым віцебскім футбольным манежы падтрымліваецца тут вельмі комфортная такая тэмпература для гульні ў футбол. Не цікавіць нас надвор'е на вуліцы, не можа на нас зваліцца ці то дождж, ці то такі вось красавіцкі травеньскі снег, які ідзе ў нашай краіне зараз момантамі. І вось атрымлівае Клаўдзія Вуланя-Дабда сваю меддапамогу і чакае легіянерка мінскага Дынамо дазволу галоўнага арбітра для таго, каб выйсці на футбольнае поле. Пачулі мы ад перакладчыцы, што можа Клаўдзія працягнуць гульню, што нічога там сур'ёзнага не было, і атрымлівае дазвол на то, каб выйсці на поле у вельмі патрэбнай сітуацыі, бо будзе разгортваць сваю атаку футбольны клуб Віцебск пасля падачы ад Брабніцкай. І вось рыхтуецца у нас зноў жа замена ў складзе мінскага Дынамо. Пакуль не бачу я, хто з дзяўчат размінаецца на броўцы. А пакуль зноў жа мінская каманда разгортвае сваю атаку, спрабуе мяч даставіць у штрафную, але адбіваюцца вялікай колькасцю футбалістак дзяўчаты з Віцебска. Зана спрабуе яна аддаць пас у цэнтр, але Бузінова блакуе і сыходзіць мяч у аут. І чуем мы падказку, што будзе замена. Клаўдзія Вуланя-Дабда, якая атрымала пашкоджанне ў апошнім стыку, сыходзіць з поля, і Валерыя Карачун выйдзе ў нас на футбольнае поле. Толькі 13 хвілін у гэтым сезоне згуляла Валерыя Карачун у матчы з футбольным клубам Зорка БДУ. І вось зараз тыя ж 13 хвілін плюс той час, які галоўны рэфері дадасць, ёсць за што дадаваць. Валерыя у гэтым матчы згуляе. І рыхтуе замену футбольны клуб Віцебск. Бачым мы, што выходзіць рэзервны арбітр з табло. Настасія Ігруша, падаецца мне, сыдзе з поля. Не бачу я пакуль лічбу, якая гарыць зялёным. І калі я не памыляюся, Ксенія Карпава, 7-й нумар, з'явіцца на полі. Вельмі так добра павярнуў рэзервны арбітр сваё табло, што можна было пабачыць тое, што абаронца Ксенія Карпава выйдзе на поле. І зноў пад нашай размовы аб замене стварае момант мінскае Дынамо. Не пабачым мы ўжо, хутчэй за ўсё, Надзеж Сісэ. Канстатуем тое, што апорная паўабаронца мінскага Дынамо сёння атрымала адпачынак.
Але адзначым якасную гульню Віты Мікалаенка. І адзначым тое, што сёння вялікую ратацыю правёў Юрый Малеяў. Многія футбалісткі, якія свой шанец не атрымоўвалі падчас сезона, сёння шанец атрымалі. І бачым мы, што дзяўчаты, якія выходзяць на замену, могуць рабіць вынік, могуць карыстацца сваімі магчымасцямі, сваімі шансамі. І 2 з 3 галоў прыйшлі ў нас ад дзяўчат, якія не пачыналі гульню ў стартавым складзе. Вот зараз могла адзначыцца Настасья Новікова, цэнтральная абаронца мінскага Дынама, але пасля яе стрэлу па-за межу штрафной пайшоў мяч вышэй. І вось тая замена, якую мы анансавалі, адбылася. Сышла Анастасія Ігруша, выйшла Ксенія Карпова, 23-гадовая абаронца. І замена ў складзе мінскага Дынама. Сыходзіць Эстер Рамалепе. І бачым і адзначаем мы дэбют Саджа Долорес Луизы, легіянеркі з такой афрыканскай страны, як Камерун, якая вось толькі некалькі дзён таму перайшла ў мінскае Дынама. Па першых такіх імгненнях бачым мы, што вельмі фактурная футбалістка. Будзе яна актыўна весці барацьбу з абаронцамі Віцебска, але нягледзячы на фактуру і габарыты, мае яна і хуткасць. Бачым хуткія забеги па сваім фланзе. І вось ужо сустрэлася гэтая камерунская легіянерка з мячом. Пакуль не вельмі дакладна перахапіла яе мяч суперніца. І вось вельмі добра зараз знайшла Нзана, але не паспела тая да мяча. Але ідэю Луизы Долорес Саджы ўсё ж такі адзначым. Вельмі добра заблыталі дзяўчаты абаронцаў флангавых у Віцебска. Сцяжко спрабавала прайсці Бузінову, спыняе тая яе праз парушэнне правілаў. Другі штрафны ад мінскага Дынама ў такой вельмі небяспечнай зоне пабачым мы. У першы раз была Нзана каля мяча, зараз Піліпенка. Не атрымалася першая спроба у камерунскай легіянеркі. І паспрабуе сапраўдны майстар стандартных становішчаў Ганна Піліпенка у гэтай сітуацыі адзначыцца. Перакідвае яна Мура, але закручвае мяч вельмі моцна, і ідзе гэты мяч не ў той бок каля стойкі. Адзначым мы, што вялікі майстар стандартных становішчаў Ганна Піліпенка, такі штатны выканаўца штрафных у мінскім Дынама, але сёння адзін з удараў забрала сабе Нзана і таксама не здолела адзначыцца пасля штрафнога. І вось зноў у атацы мінскае Дынама. Пайшоў мяч па-за межы поля, і будзе Вольга Даурова уводзіць мяч ад сваёй брамы. Але робіць гэта хтосьці з абаронцаў. Кароткім пасам пачынае Віцебск атаку, і недакладны пас.
І пераходзіць мяч да мінскага Дынамо. Замена у футбольного клуба Витебск. Замена в составе футбольного клуба Витебск. Вместо игрока под номером 10 Якушевич Александр в игру вступил игрок под номером 13 Шараева Александра. Выходит Александра Шараева, саступае яе месца Александра Якушевич. І яшчэ одна замена будзе у гаспадароў. Алена Бузинова сыдзе з поля. Замена в составе футбольного І клуба замест яе Витебск. Вместо Дар'я игрока под номером Шырачкіна. 17 Бузиновой Елены в игру 20-гадовая абаронца з'явіцца на Шырочкина Дарья. поле. Перабудоўваецца Витебск. І паглядзім, да чаго прывядуць гэтыя перабудовы Сергея Вехцева. Скажем мы про тое, што чакае дзяўчат у наступным туры. Мінскае Дынамо дома на сваім стадыёне пазмагаецца са зборнай Гомельскай вобласці, хаця не крыўдзячы дзяўчат з поўдня, але слова «пазмагаецца» тут вельмі громкае. Чыста такі вось каментатарскі штамп. Апошнія гульні гуляла гомельская команда нават без брамніц, без пальчатак брамніцкіх, без капітанскай павязкі. І вельмі добра, што пакуль 11 футбалістак і некалькі футбалістак на скамейку знаходзіць зборная Гомельскай вобласці на тое, каб проста закрыць заяўку. Бо цяжкае становішча у гамельчанак з брамніцамі, абедзве атрымалі пашкоджанні, не могуць яны пакуль дапамагчы, што Вольга Гаўрук, што Анастасія Мацыяўскіс. І пакуль абыходзіцца зборная Гомельскай вобласці тымі рэзервамі, што ёсць. А футбольны клуб Витебск таксама паедзе ў Мінск, дзе пазмагаецца са зборнай Беларусі да 19 гадоў. І гэта будзе матч каманд суседак па турнірнай табліцы. 4 пункты у моладзевай зборнай, 6 у Витебска. І зможа пры перамозе Витебска дарвацца ад дзяўчат са зборнай У-19, магчыма абысці бабруйчанку, а пры перамозе зборнай У-19 змогуць дзяўчаты з Мінска, скажем так, абысці футбольны клуб Витебск у турнірнай табліцы, а пры нічыйным выніку захаваецца у нас парытэт, 2 ачкі розніцы. А зараз мы ўсё ж таки можам канстатаваць, што выйграе гэты матч мінскае Дынамо, скажем так, малой крывёю, вялікай ратацыяй. 21 пункт у табліцы пры перамозе набярэ мінскі клуб. На 6 пунктаў ён абыходзіць футбольны клуб Мінскі, футбольны клуб Нёман. Але гэтыя каманды маюць гульню ў запасе. І будуць сёння і заўтра гуляць са сваімі суперніцамі. Скажам мы пра тое, што вас, паважаныя глядачы, чакае ў гэтым туры, але разбярэм з вамі небяспечны момант мінскага Дынамо. Пайшоў пас у цэнтр штрафной, спрабавала Вольга Даурова скараціць вугал абстрэла, але здолела нападаючая мінскае Дынамо прабіць, і 2 хвіліны у нас дадаецца да асноўнага часу.
столькі яшчэ дагуляюць дзяўчаты сёння ў футбольным манежы горада Віцебск. Пасля нашага матча пачнецца гульня ў Мінску на стадыёне ФК Мінск, дзе футбольны клуб з той жа назвай згуляе са зборнай да 19 гадоў. Заўтра футбольны клуб Нёман з Гродна прыме ў сябе бабруйчанку. Зборная Гомельскай вобласці пазмагаецца з брэсцкім Дынама. Усё ж такі не застанецца, магчыма, у нас каманд з 0 пунктаў, ці застанецца толькі адна. Усё ж такі хтосьці з іх свае пункты набярэ, ці то дзве каманды па адным пункце, ці то абедзве набяруць па адным пункце, ці то адна з каманд набярэ 3. Піліпенка б'е па браме і фіксуе офсайд галоўны рэферы. І закрыцца праграма 7-га тура матчам у Мінску, дзе заўтра зорка БДУ будзе прымаць магілёўскі Днепр. Вось такі у нас з вами 7-й тур. Вось такое у нас з вами адкрыццё 7-го тура. Перамагае мінская Дынама ў Віцебску пакуль што з лікам 3-0. Канстатуем мы перамогу, пакуль не канстатуем вынік. Не канстатуем усё ж такі выніковы лік, бо ў атацы мінская Дынама сустракаецца з мячом Піліпенка, пас на Цанжа. У яе мяч перахапляюць, бяжыць Віцебску контратаку, але спыняе гэтае намаганне Новікава. І ўсё ж такі канстатуе свісток галоўнага суддзі. Лік 0-3 на карысць мінскага Дынама. Віншуем мінскіх футбалістак з перамогай. Дзякуй вам, што былі з намі на жаночым футболе. З вами працаваў ваш каментатар Іван Міцкевіч. Глядзіце футбол, чытайце пра менавіта наш беларускі футбол, таксама і пра еўрапейскі, і пра сусветны. Не заставайцеся недзе далёка ад гульні нумар 1. Пабачымся, пачуемся з вами на беларускім футболе. Да пабачэння!